Асаблівую цікавасць уяўляе далучэнне Можайска да маскоўскага княства ў 1303 годзе. Летапісы падаюць пра гэта надзвычай сціплую інфармацыю, зводзячыся да зрадкі пра ўдалы паход маскоўскага князя Юрыя Данілавіча. Існуе некалькі версій далучэння горада. Паводле адной з іх, Можайск нібыта ўжо раней уваходзіў у склад маскоўскага княства, але быў страчаны, а згаданы паход быў толькі аперацыяй па яго вяртанні. Аднак гэтая версія выглядае ўразлівай для крытыкі, бо ў летапісах адсутнічаюць звесткі пра папярэдні пераход горада пад уладу Масквы. Больш жыццяздольнай падаецца версія, паводле якой Юрый Данілавіч Маскоўскі скарыстаўся слабасцю смаленскіх князёў, каб захапіць важны стратэгічны пункт. Яму ўдалося ўзяць у палон мясцовага князя Святаслава Глебавіча, які кіраваў тут не менш як 10 гадоў. Варта адзначыць, што палонны князь, у адрозненне ад разанскага князя Канстанціна, які загінуў